Кветачкі, птушачкі, каласочкі. Вось ён слоўнік біэліту, здаецца. Але толькі на першы погляд, бо ёсць там і іншыя словы. Бур, этап, кенгір, варкута, бутырка, дахадзягі, уркі, фраера, шконка, враг народа, гулаг. І гэта агромністы пласт беларускай нон-фікшн літаратуры. Не прыдуманай, а запісанай паводле рэальных падзеяў. Страшных падзеяў. Кожную раніцу бедалага Іван збіраў з баракаў і на двары памерлых за ноч зэкаў. Складваў мерцвякоў галовамі у адзін бок. І вось з якой мэтай. На вахце возчык прыпыняўся, і ахоўнік кожнага нябожчыка біў жалезным малатком па галаве, праколваў чэрап альбо прапораваў цела штыком. Чынілася гэтае дзеля таго, каб была абсалютная пэўнасць, што чалавек не жывы, што ён не прыкінуўся мёртвым. З вамі Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». Сёння пра беларускую лагерную прозу, пра тое, што рабілася ў савецкіх канцлагерах. Гэта трэба чытаць і трэба ведаць, нават калі балюча. Бо інакш мы так нічога і не зразумеем пра той час. А подзвіг тых, хто выжыў, застанецца марным. Прыбярыце ад экранаў дзетак і пагналі. Першай перасыльнай турмой была Аршанская, даволі-такі знакамітая. Яна запомнілася мне надоўга, не з добрага боку, вядома. Па турэмных калідорах бегалі напаўголыя дзеці, не знаходзячы сабе месца. Іх мацеркі зачыненыя ў камерах. Пусціць туды дзяцей немагчыма, бо яны там у страшэннай цеснаце проста не выжывуць. І толькі чую дзіцячыя слёзныя крыкі «Мама! Мамачка!» і жаночае мацярынскае галашэнне. Дачушка, дочухна, дзе ты? Гэтыя галасы пякучым болем урэзаліся ў маю памяць на ўсё жыццё. Гэта фрагмент з успамінаў Канстанціна Міткевіча са Столбцаў, да якога людзі ў форме прыйшлі ў жнівеньскую ноч 1946 году. Вы арыштаваны. І пачалася адысея. Турма ў Столбцах, Ленінград, Каресты, Карэлія, Петрозаводск, уцёкі на радзіму, падполе, у 49-м новы арышт. Турма ў Баранавічах, Масква, Бутырка. А далей падарожжа на ўсход, у самае сэрца Мордара. Ажно да станцыі Сухая Безводная. Адна назва чаго каштуе. Тая назва, бязводная, аказалася злой іроніяй, бо вязням на этапе ў вагонах давалі хлеб і сухую салёную рыбу, а яшчэ 20 літраў вады. На ўвесь вагон, на 100 чалавек. На кожным прыпынку вязні прасілі аднаго – вады, вады. На адной станцыі на нашы просьбы адчыніліся дзверы, у вагон улез суправаджаючы ў форме ваеннага і трымаючы ў руках вялізны малаток з доўгай ручкай, пачаў біць усіх, каго папала гэтым малатком. Нацешыўшыся пабоямі, ён нарэшце апынуўся ля дзвярэй і з нянавісцю сказаў: «Ну што, напіліся контра?» і зачыніў за сабой дзверы. Успаміны Міткевіча малавядомыя. Ён не літаратар, не Аляхновіч, не Дубоўка, не Геніюш. Гэта чалавек аднаго тэксту, пра тое, што бачыў на ўласныя вочы. Як і Расціслаў Папоў, напрыклад. Ён трапіў ва ўнутраную турму НКВД амерыканку ў 1938 годзе на піку рэпрэсіяў. І вось што піша. Расстрэльвалі ў турме. Выстралы пачыналіся прыкладна о 3-4 гадзіне ночы і доўжыліся да 6 гадзіны раніцы, да пад'ёму. Адкуль мы ведалі, што расстрэльваюць? Быў такі дапатопны трактар Чалябінскага трактарнага завода, глушыцеля ён не меў. Калі пачынаў працаваць, то чуваць яго было за 10 кіламетраў. Заводзілі яго, каб прыглушыць гукі выстралаў. Ён жа цалкам будзённа, здаецца, піша, што забойствы падчас допыту здараліся вельмі часта. Так, напрыклад, загінуў старшыня Саўнаркома БСР Мікалай Галадзет, адзін з кіраўнікоў рэспублікі. Пасля пабояў чэкісты выклікалі ўрача, а той канстатаваў сардэчную недастатковасць. Бывае, перахваляваўся чалавек, напэўна. Успаміны Папова, Міткевіча, Кісяля, Данілава ды іншых падобныя.
Усе яны з'явіліся выпадкова, бо сам факт таго, што гэтыя людзі выжылі, распавялі пра тое, што бачылі, гэта касяг, бах савецкай сістэмы, бо ніхто не меўся пра ўсё гэта даведацца. Ніколі. А дэмаграфічную яму і самі чалавечыя страты можна было лёгка спісаць на фашыстаў, бо вайна ж была. Але давайце пра так званых фашыстаў. Сябры, калі вы хочаце, каб наш падкаст выходзіў надалей, давайте рабіць разам. Усе спасылкі для данатаў пад гэтым відэа. І таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам гэта бяспечна. Дзякуй. Стаць фашыстам у пасляваенныя гады было вельмі проста. Дастаткова было вучыцца пры немцах у школе ці семінарыі, або быць сябрам моладзевай арганізацыі. Гэта квіток у Сібір. Для савета ў тое пакаленне моладзі было страчаным, сапсаваным. За ім трэба было нешта зрабіць, напрыклад, закапаць у вечную мерзлату на краі свету. Характэрны ўспаміны сёстраў Анелі Катковіч і Веранікі Катковіч-Клёнтак. У Веранікі пасля арышту у турме нарадзіўся дзіцёнак, Славік. У студзені 51-га пасля двух месяцаў этапу з немаўлём на руках яна аказалася ў сумна вядомым лагеры Кінгір. Мяне адразу запраглі ў ярмо. Працоўны час трываў 10 гадзін у суткі. Адзін дзень у месяц быў вольны. Праца мая была цяжкая. Зямельныя выкапы пры пабудове мосту па пояс у вадзе. Выладоўванне вапны ці вугля, разгрузка цэменту, панаваў голад. А тут яшчэ трэба карміць грудзьмі Славіка. Хлопчык прывык выключна да матчынага малака, якога, на шчасце, у мяне ўвесь час хапала. Славік быў асалодай той горкай долі. На дзіва, у тых жудасных умовах хлопчык рос здаровы. Але калі малому споўніўся год, яго адабралі ў маці, перамясцілі ў дзіцячы садок-прытулак па-за тэрыторыяй лагеру. Там дзіцё не мела ніякай ежы, адно плакала і звало маму. Вынік прадказальны. На 11-й дзень канвой завёў мяне да паўпрытомнага, знясіленага з голаду, з уздутым жывоцікам дзіцяці, пабуджанага час ад часу сутаргамі бяссільнага плачу. Я спрабавала ратаваць дзіцё. Было, аднак, запозна. Славік не рэагаваў на мае пяшчоты. Перамагло яго тое пекла, якое дзяліў са сваёй маці. 6 чэрвеня 1953 году памёр мой сынок. Пахавалі дзіцёнка на звычайных могілках, не лагерных, каб не павялічваць статыстыку смяротнасці, якая і без таго біла рэкорды. Маці на пахаванне, канешне, не пусцілі. Добрыя людзі паставілі на могілцы маленькі крыж. Але найбольш поўныя і найбольш вядомыя ўспаміны пра гулаг жаночымі вачыма – гэта споведь Ларысы Геніуш. Была ў Інце і агароджаная дача. Асабняк Казлова, начальніка ўсіх лагераў на Інце, дзе жыў ён са сваёй сям'ёй. Шматлікае начальства зусім спакойна глядзела на калоны няшчасных жанчын, якія гадамі закіркоўвалі ў інцінскую мерзлату сваю маладосць, здароўе і само жыццё. Інцінскія дамы праходзілі міма нас з агідаю, а іхнія вывадкі хрысцілі нас рознымі контра ці фашыстамі. Гэта фрагмент з мемуараў Ларысы Геніуш, пра яе мы рабілі ўжо асобную серыю. І самае цікавае тут тое, што побач у лагерах існавала два сусвета. Адзін – гэта галодныя жанчыны ў бушлатах і валёнках, якія з кувалдамі угрызаюцца ў вечную мерзлату, а побач – начальнікі, іхнія жонкі ў мяхах, дзеці. Адныя па святах бяруць з сабою ў кішэнь цукар, каб пасыпаць камяк снегу. І гэта ўжо радасць, смаката. Іншыя ядуць чырвоную рыбу, ікру, ставяць пласцінкі з факстротам у афіцэрскім клубе. І яно ўсё побач. Нейкая жудасная антыутопія.
Але што ўражвае ва ўспамінах геніюш, гэта неверагоднае святло, надзея, вера, гонар, які яна, як і іншыя, спрабавалі захаваць там. Геніюш піша пра смелых дзяўчат-украінак, якія насуперак усім ладзілі святы вечар, спявалі калядкі. Спы, Ісусе, спы на сіні, дай Бог шчасця ўкраіне. За што пасля паплаціліся. Піша пра хлопцаў, якія ўдзельнічалі ў лагерным бунце, былі асуджаныя да расстрэлу, але нават на смерць ішлі з усмешкай і перадавалі ёй, Ларысе Геніюш, прывітанне. Выжыць? Гэта для мяне было смешна. Важна было вярнуць зняволеным веру ў тое, што яны лепшыя людзі за гэтую набрыць, якая душыла нас, загнаўшы ў снягі. Мне верылі і мяне слухалі. Усе з горам прыходзілі да мяне, і ля маіх нараў утваралася проста чарга. Мемуары Ларысы Антонаўны ў першым выданні названыя «Споведь». Здаецца, а за што ёй спавядацца? Насамрэч спавядаліся ёй суседкі па бараку. Прыходзілі, плакалі, чыталі лісты, бо давяралі. А яна ўжо праз гады паклала гэты чалавечы боль на паперу. Класікай лагернай прозы можна лічыць трылогію Сергея Грахоўскага «Зона маўчання», з воўчым білетам «Такія сінія снягі». Пісьменнік правёў за кратамі агулам 16 год. За спіною яго засталіся не толькі ўласныя перажыванні, але і пакуты блізкіх, якія пачаліся ў дзень ягонага арышту. Жонку з дзіцём на руках выселілі з ведамаснай кватэры, выключылі з інстытута. Без прытулку і грошай да самых маразоў яны начавалі ў скверы на плошчы Волі. Сябры і знаёмыя пазбягалі, баяліся даць прытулак. Жонка, калі пахавала сына, падалася на торфзавод, і нашы шляхі разышліся назаўсёды. Вярнуўшыся ў Менск у 1956 годзе, ужо па смерці Сталіна, Грахоўскі па сутнасці не знайшоў там нікога і нічога. Ані людзей, ані блізкіх, ані горада, які ведаў, толькі ўспаміны і пытанні без адказаў. Якому д'яблу служылі тыя, хто пантанна ламалі рэбры старым камуністам, што жанчынам заганялі ў саскі завостраныя алоўкі, што ножкамі крэслаў раструшчвалі пальцы ног і месяцамі гнаілі ў халодных і цёмных карцерах. Сапраўды, пытаннічка. А яшчэ такое. Хто страляў? Нібыта ніхто і не ведае. А недзе ж у справах ёсць іх подпісы пад актамі аб прывядзенні прысудаў у выкананне. Недзе ж яшчэ жывуць натрэніраваныя ў стральбе па жывых мішэнях варашылаўскія стралкі. Усё пералічанае гэта нават блізка не поўны спіс аўтараў і кнігаў па тэме. Ёсць, напрыклад, успаміны Надзеі Дземідовіч. Яна апісвала падаўленне лагернага бунту ў Кенгіры. Як людзей душылі танкамі, як труцілі газам, як расстрэльвалі п'яныя аўтаматчыкі, а пасля дабівалі выжыўшых ламамі. Калі ўсё скончылася, а загінула чалавек 700, напісалі, што ў лагеры была эпідэмія. Ёсць тоўстая кніга «Кітай, Сібір, Масква», успаміны святара Язэпа Германовіча. Аповесць «Ноеў каўчэг» Рыгора Кобіца, напісана ў 64-м, а выдадзеная толькі ў 89-м. Успаміны Мар'яна Пецюкевіча, Ігара Бурсевіча, Антона Фурса, ды іншых. А зараз пытаннічка. Як думаеце, ці ёсць хоць нешта з гэтых твораў у школьнай праграме ў Беларусі? Канешне, не. Найчасцей гэта выданні па пару сот экземпляраў ці эмігранцкія. Дык можа, калі б гэтыя тэксты ўсё ж чыталі ў школе, то і Беларусь была б іншай. І не трэба было б чарговаму пакаленню сядзець, а пасля пісаць свае ўспаміны пра этапы, канвой, пайку і блатных. Як думаеце? Напішыце ў каментарах, калі вам бяспечна. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся. Пакуль-пакуль.